Ці заўважалі вы, колькі памылак на беларускамоўных шыльдах, надпісах ёсць паўсюль? У кнігах, дарэчы, таксама, у любых публікацыях. Сёння дзень роднай мовы, і, не знаю, мне неяк уткнулася ў галаву зняць каротенькае відэа, дзе я пакажу памылкі, якія ёсць проста наўкол нас, проста побач. Просто зараз я иду от площади Якуба Коласа у бок Академії навук. Парочку шильд ось подобного кшталту, про які я кажу, я уже згледзеў, але вяртацца не буду, покажу, што чакае нас наперадзе. Адзін з тых прыкладаў, про які я кажу. Шыльды, дарэчы, не такая старая, спаслацца на змененыя правілы немагчыма, тым больш, што канчаткі ў назоўнікаў, мне здаецца, не змяняліся ўжо даўно. Гісторыка-культурная каштоўнасць, будынак 1950-х гадоў, прычыненне шкоды караецца по закону. І я насамрэч не разумею, пра што думаюць людзі, якія ствараюць узор для такіх шыльд, бо існуе толькі адзін правільны варыянт. Па законе. Адкуль берецца гэты канчатак з рускай, што проста не задумваюцца і ідуць на кальку. Магчыма, хутчэй за ўсё. Дарэчы, вось такія шыльды я і бачу паўсюль. І на помніку Якубу Коласу, ягоным героям, тое самае. Ну, шкада, яна зараз занесеная снегам, таму паказаць яе не ўдасца. А вось гэта мой любімы прыклад у гэтым раёне. Вуліца Пятру Сяброўкі. Пра першы склад перад націскам мы проста забылі. І што самае цікавае, вось тут жа ўсё нармальна. Вуліца Петру Сяброўкі, правільна? Той же будынак Петру Сяброўкі 1. Дзяржаўнае аб'яднанне. Міністэрства энергетыкі Рэспублікі Беларусь. Па паліву. Па паліву. Не па паліве, як правільна, а па паліву. Тое самае, што і па закону. І гэта дзяржаўная установа. Можа стварыцца ўражанне, што я чапляюся. Але вось такое паўсюль. І гэта той же будынак. По закону. Вось тут, напрыклад, усё цудоўна. Усё правільна, лаканічна, грамотна.